Добры дзень. Сягоння пасля прачытання твора Васіля Быкава «Доўгая дарога дадому» у мяне ўзнікла жаданне падзяліцца сваім уражаннем. Для пісьменніка гэты раман з'яўляецца аўтабіяграфічным. Аўтар распаведвае нам пра сваё жыццё і жыццё сваёй сям'і. Чытаючы раман, неадначасова на мае вочы наплывалі слёзы, калі мне станавілася зразумелым, які цяжкі лёс маў гэты чалавек на процягу ўсяго свайго жыцця. Яшчэ больш болю я адчувала ад таго, што на прыкладзе гэтага хлапчука можна маць прадстаўленне аб жыцці ўсяго беларускага народу. Васілю Быкаву давялося жыць у самыя цяжкія часы на нашай гісторыі. З самага дзяцінства ён пазнаў, што такое раскулачванне. Юнацтва хлопчыка прыйшлося на гады крывавай вайны. Дарослае жыццё і станаўленне яго як лічнасці супала з пасляваенным перыядам і аднаўленнем краіны ад паўсямеснай разрухі. Вялікая айчынная вайна займае асобае месца ў творы, так як яна адказала вялікі ўплыў на кожную без выключэння беларускую сям'ю. Таму што народ першы раз сутыкнуўся з ёю ў брэсцкай крэпасці і страціў кожнага чацвёртага свайго жыхара. Мы, нашчадкі сваіх гераічных продкаў, абавязаны ведаць і памятаць усю праўду аб тых жудасных падзеях, каб перадаць гэта сваім дзецям. Толькі калі мы будзем берагчы і знаёміць будучае пакаленне з гісторыяй той велічэзнай бяды і адначасова выключнай мужнасці нашых людзей, мы будзем існаваць і ўспрымацца нашымі іншымі краінамі як гордая і незалежная нацыя. На мой погляд, самае галоўнае тое, што наша памяць не дазволіць зрабіць неймаверны подвіг і нечалавечыя пакуты нашых продкаў дарэмнымі. Я лічу, што калі людзі ведаюць праўду, што адбывалася ў нашай краіне ў гады вайны, мы маем імунітэт да таго, каб нешта падобнае здарылася зноў. На прыкладзе Васіля Быкава мы бачым, якім жорсткім і цяжкім быў ваенны час для беларускіх людзей. Не менш цяжкімі былі таксама і пасляваенныя гады, але ў беларускага чалавека засталося самае галоўнае — гонар за сваю перамогу, вера ў сябе і свае будучае. Людзі не зламаліся, і дзякуючы гэтаму мы бачым нашу краіну сягоння такой прыгожай, тонушчай у зелені лясоў і лугоў з блакітным мірным небам. Раман Васіля Быкава «Доўгая дарога дадому» як люстэрка для кожнай сям'і, які здольны і павінны звязаць усе пакаленні ад прадзедаў да нашых будучых дзяцей. І па праву можа лічыцца сямейнай кнігай. Я смела магу раіць пазнаёміцца з гэтым творам кожнаму беларусу незалежна ад узросту.